На пачатак святой Імшы заспяваем нумар 23. О, кроў святая, о, кроў адкуплення, напой жыццёвы, з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Лоўца нас збаўлення, Ты правінаў лечыш раны. Ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з З духам тваім. Кожная пятніца гэта Вялікага посту, гэта час асаблівы, калі мы разважаем над мукай і цярпеннем Езуса Хрыста. Кожная пятніца гэта асаблівы час, калі мы можам таксама ў сваім жыцці разважыць тыя цярпенні, хваробы, праблемы, клопаты, якімі напоўнена наша штодзённасць. І, можа, сёння таксама асаблівым чынам трэба дзякаваць Богу за тое, што Касцёл не стаіць так у баку ад тых праблем, якімі напоўнена наша грамадскасць. Ведаем, што ва ўсім свеце бушуе гэты каронавірус, і Касцёл каталіцкі таксама шчыра нас запрашае да таго, каб мы пільнаваліся, каб мы дбалі пра сябе, каб мы таксама шанавалі сябе. Ну і сёння таксама Касцёл зацвердзіў, Касцёл Беларусі зацвердзіў тэксты літургічныя такой асаблівай святой Імшы, фармуляр святой Імшы падчас пандэміі. І мы сёння будзем карыстацца гэтымі тэкстамі, асаблівым чынам просячы Госпада, каб сапраўды вызваліў нас ад гэтай хваробы, ад гэтай заразы. Святая Імша будзе ахвяравана Пану Богу у інтэнцыі памерлага Антона Зінкевіч, які нядаўна адышоў у вечнасць. Вечны адпачынак дай яму, Пане, а святло вечнае няхай яму свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Станем у праўдзе перад Панам і вызнаем нашыя грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, надзейная абарона ва ўсялякай небяспецы, Ты выслухоўваеш сваіх сыноў, якія з вераю моляцца ў нядолі. Просім Цябе, май ласку змілавацца над намі і даць вечны спакой памерлым, суцяшэнне тым, хто плача, здароўе хворым, спакой паміраючым, моцныя сілы тым, хто працуе. Дзеля выздараўлення хворых, духа мудрасці ўладам, якія намі кіруюць, а таксама духа добрай волі для ўсіх, каб мы ўсе змаглі праслаўляць Тваё святое імя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Прысядзьце, выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Плачу. Пазбаўлена душа мая спакою, я забыў пра шчасце. Тады сказаў я: «Знікла мая сіла і маё спадзяванне на Пана». Успомні пра маю нядолю і блуканне, гэта палын і атрута. Няспынна памятае пра гэта мая душа і замірае ўва мне. Я згадваю пра гэта ў сваім сэрцы, таму маю надзею. Гэта ласка Пана, што мы не загінулі, бо бясконцая Яго міласэрнасць. Аднаўляецца кожную раніцу. Твая вялікая вернасць, Пан, мой лёс, казала мая душа. Таму я спадзяюся на Яго. Пан добры да тых, хто Яго чакае, да душы, якая шукае Яго. Добрым ёсць чаканне ў маўчанні ратунку ад Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Будзем паўтараць: Няхай зазяе Тваё аблічча, Пане, і будзем збаўлены. Няхай зазяе Тваё аблічча, Пане, і будзем збаўлены. Пастыр Ізраэля, паслухай, які сядзіш на херувімах, з'явіся, абудзі сваю магутнасць і прыйдзі нам на паратунак. Няхай зазяе Тваё аблічча, Пане, і мы будзем збаўлены. Пане Божа магутняў, дакуль будзеш гневацца насуперак малітве народу свайго? Ты накарміў іх хлебам плачу і шчодра напаіў іх слязьмі. Няхай зазяе Тваё аблічча, і мы будзем збаўлены. Ты ўчыніў нас спрэчкаю для нашых суседзяў, і нашыя ворагі насміхаюцца з нас. Няхай зазяе Тваё аблічча, Пане, і мы будзем збаўлены. Хвала Табе, Слова Божае, хвала Табе, Слова Божае. Благаслаўлёны Айцец міласэрнасці і Бог усялякага суцяшэння, які суцяшае нас ва ўсякім смутку нашым. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: «Пераправімся на другі бераг». І, адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою так, як быў, у човен. Таксама былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура. Хвалі так залівалі човен, што ён ужо напаўняўся вадою. А Езус спаў на карме на ўзгалоўі. Пабудзілі яго і сказалі яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» Устаўшы, ён загадаў ветру і сказаў мору: «Змоўкні, супакойся». Тады вецер сціх, і настала вялікая ціша. А ім сказаў: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабою: «Хто ж ён такі, што нават вецер і мора падкараецца яму?» Што і вецер, і мора слухаюцца Яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Прысядзьце на хвілінку. Слова Божае, якое мы з вамі толькі што пачулі з Евангелля паводле Марка, вельмі добра так характарызуе сённяшнюю сітуацыю нашу, бо тое, што перажывалі вучні на гэтым моры, калі ўзнялася гэтая бура, гэтае хваляванне, тое, можна сказаць, кожны з нас сёння перажывае. Учора мы з ксяндзом Міхалам, які так быў у гасцях, мы так паехалі па справах па горадзе, ну і заўважылі, што ўжо чэргі у крамах, ужо, ведаеце, там цераз адно, цераз два чалавека ўжо гэтыя маскі носяць, да, то есть такая трошкі ёсць паніка. І гэта таксама, ну, то есть, і гэта ў нейкім сэнсе паказвае, чаму у нас ёсць паніка? Бо мы не ведаем, што рабіць. Больш таго, мы панікуем, бо нам нічога не гавораць. Альбо нам гавораць, што ўсё хорошо, да, то есть усюды ёсць, у нас няма, мы такія д'Артаньяны, у нас усё класна, а потом як лясне, так як было ў Чарнобылі. Вось, і таму, дарагія, зноў жа, паглядзіце, Хрыстос сёння ў Евангеллі паказвае нам, што мы таксама павінны дзейнічаць, бо Хрыстос так ён пасля супыніў гэтую буру, але ён дазволіў вучням, каб яны самі паспрабавалі суцішыць. І гэта на нас таксама залежыць, да? То есть, каб у нашае жыццё, каб мы сваім учынкам, бо ведаеце, калі мы пра сябе не паклапоцімся, ніхто пра нас не паклапоціцца. Калі мы самі пра сябе не будзем дбаць, ніхто пра нас дбаць не будзе. Просім сёння нашага Збавіцеля, каб ён таксама з яго дапамогай, з яго ласкай мы супакойвалі тыя хвалі, хваляванні, тыя буры, якія ёсць у нашым жыцці. Каб мы помнілі, што гэта ён з'яўляецца крыніцай сапраўднага шчасця, што гэта ён здольны знішчыць гэты палымі і атруты нашага штодзённых клопатаў, праблем і непаразуменняў. Узнясём да яго нашы пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб імкнуўся да сапраўднай еднасці ўсіх людзей і спрыяў усталяванню міру на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дыяканаў, якія ў гэтым годзе будуць рыхтавацца да прыняцця святарскіх пасвячэнняў, каб, напоўненыя Духам Святым, яны былі вернымі прапаведнікамі Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за багатых людзей, каб не жылі толькі для сябе, але памяталі аб неабходнасці аказання міласэрнасці тым, хто знаходзіцца ў патрэбе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, якія чынілі нам дабро ў імя Пана, каб Бог узнагародзіў іх вечным жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу святую супольнасць, каб час Вялікага посту спрыяў аднаўленню ў нас ласкі святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх тых, хто змагаецца з хваробамі, за лекараў, за дактароў, за тых, хто апякуецца хворымі людзьмі. Молімся таксама за ўсіх хворых людзей, каб яны вярнуліся да здароўя душы і цела. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, усім молімся таксама за памерлага Антона, у інтэнцыі якога служыцца гэтая святая імша, каб, абмыты крывёю Хрыста, ён увайшоў у Божае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, усім гэтым просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас. Хлебам жыцця. Благаслаўлён Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухай у сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухай у сэрцы, наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане, прымі дары, якія мы прыносім Табе ў сённяшняй небяспецы, і ўчыні, просім, каб праз Тваю ўсемагутную моц яны сталі крыніцай здароўя і спакою праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і заззяла моц Хрыста, укрыжаванага. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адорваць спакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне. Узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную. Заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнэлія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім спакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры, узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Трэцяя формула акламацыі пасля кансэкрацыі. Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Пане, мы, слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Авеля, ахвяру патрыярха нашага Абрахама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхіседэк. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу. Занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Божа, у інтэнцыі асаблівым чынам памерлага Антона, які нядаўна адышоў у вечнасць. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнавам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Луцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў у мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Амэн. Заспяваем суплікацыю «Святы Божа» нумар 77. Святы Божа, святы моцны, святы неукротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжаныя, і я супакою вас, кажа Пан. Устаем. Молімся. Божа, мы атрымалі ад Цябе лек вечнага жыцця. Просім Цябе, учыні, каб праз гэты сакрамант мы цешыліся паўнатою нябеснай дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сёння на нас сваё слова кіруе арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч. Перадусім звяртаецца з такой вялікай просьбай, каб мы сапраўды дбалі пра сваё здароўе. Дарагія святары, кансэкраваныя асобы, дарагія браты і сёстры, у сувязі з выкліканай пандэміяй каранавірусу і складанай эпідэміялагічнай сітуацыяй у Беларусі, у дапаўненне да раней выдадзеных распараджэнняў адносна святкавання Пальмовай нядзелі і пасхальнага трыдууму паведамляю наступнае. Перадусім арцыбіскуп звяртае ўвагу на тое, што ёсць магчымасць транслировать богаслужэнні, то есть яны будуць, пасхальны трыдуум будзе ў Вялікі чацвер і ў Вялікую пятніцу а 19 гадзіне Белтэлерадыёкампанія на канале 3, то есть Беларусь 3, у пасхальную вігілію у 21:45 на канале Беларусь 1, і таксама можна ўдзельнічаць, вядома, ва ўрачыстасцях праз афіцыйны сайт Канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, гэта значыць Католік Бай, там таксама ёсць таксама, а таксама праз трансляцыі, якія арганізуюцца асобнымі парафіямі. Таксама запрашаю карыстацца нашай парафіяльнай старонкай, хто не зможа прыняць, да. Там, дзе ёсць магчымасць, арцыбіскуп просіць наступнае. Прашу святароў арганізаваць набажэнствы па альбовай нядзелі пасхальнага трыдума звонку касцёлаў і цэлебраваць іх па найбольш кароткай форме, на якія дазваляюць літургічныя прадпісанні. Тое, што літургія будзе скарочаная, то так, але, ну, мы будзем унутры маліцца, ну, у нас тут і надвор'е трошкі такое незразумелае, да, і такой магчымасці, ведаеце, дадаткова нешта арганізоўваць таксама будзе вельмі, ну, складана. Трэцяе, на што звяртае арцыбіскуп, таксама на тое, што паводле старажытнай хрысціянскай традыцыі касцёльны звон заклікаў людзей да малітвы. Прашу аднавіць гэтую традыцыю і ў касцёлах, дзе ёсць званы, званіць у іх а 12 гадзіне і заахвоціць людзей да малітвы Анёл Панскі. Ну, таксама ў велікодны перыяд Валадарка неба. Альбо іншай малітвы да Маці Божай у інтэнцыі спынення пандэміі. Ну, вядома, у нас ну, всё проста, у нас званоў няма, але таксама вось вельмі добра было б, каб мы гэтай малітвай маліліся і Анёл Панскі, і Валадарка неба, каб мы маліліся проста а 12 гадзіне, да, асаблівым чынам. І, вядома, таксама яшчэ там, а 15 гадзіне на да Божай міласэрнасці можна далучацца, і ў 20:30 таксама ружанец святы. Чацвёртае, на што звяртае увагу арцыбіскуп, гэта наступнае. Святая імша хрызмы адбудзецца ў Вялікі чацвер 9 красавіка 2020 года у Мінскай катедры а 10 гадзіне і ў Магілёўскай, ну, касцёле Унебаўзяцця Дзевы Марыі а 11 гадзіне. Удзел у гэтых імшах прымаюць толькі дэканы, а таксама святары, якія пажадаюць. Бачыце, нават святарам па сутнасці пажаданні. Да? То есть у сувязі можа спадзяюся таксама, што, ну, прымуць рашэнне быць нашы іерархі таксама, каб на гэтай імшы хрызма, то есть якая служыцца днём, Вялікі чацвер, што таксама не будуць прысутныя вернікі. Па-першае, няма абавязку. Па-другое, ну, навошта лішні раз наражаць на небяспеку? То есть, ну, нічога такога б не сталася, ну, але гэта, як кажуць, на іх мудрасць, да, то есть, на іх розум. Святары ж, якія не будуць прымаць удзел у імшы асвячэння алеяў, праз онлайн-трансляцыю на партале Католік Бай могуць малітоўна яднацца з тымі, хто будзе цэлебраваць Эўхарыстыю ў Мінскай катедры, каб такім чынам выказаць міжсвятарскую салідарнасць, ну, сярод прэзбітэрату разам з біскупам і аднавіць святарскія абяцанні. Таксама арцыбіскуп звяртаецца з наступнымі словамі. Звяртаюся да вернікаў, асабліва да людзей старэйшага ўзросту, асобаў з сімптомамі хваробы і да тых, хто адчувае страх заражэння, з просьбай у гэтыя складаныя дні скарыстацца з дыспенсы, дадзенай раней, заставацца дома і ўдзельнічаць у набажэнствах Вялікага тыдня праз сродкі масавай камунікацыі. Ну, мне гэта даволі так складана гаварыць, ведаеце, у нас парафія і так невялікая, вось, але, ну, ведаеце, здароўе важней. Бо, то есть я ж чаму і тут тоже няшчасную трансляцыю, скажем так, робім, толькі для таго, ну, каб мы мелі магчымасць перад усім молиться, але таксама, каб, ведаеце, каб гэта было, ну, нармальна, да, то есть, ну, такая сітуацыя, трэба, ведаеце, нават калі нам будуць казаць, што у нас всё нормально, да, то есть, каб мы таксама, ну, не панікавалі, але тым не менш мы можам сябе трошкі так абмежаваць. Мы павінны пра сябе паклапаціцца. Ведаеце, які б я не быў такім трошкі абыякавым, то гэта ёсць у нас антисептик, я нават маску купіў. Так што і вам, то есть маю некалькі штук, могу падзяліцца. Ну і таксама біскуп таксама запрашае не паддавацца, конечно ж, панікі і таксама са святым апосталам давяраць сябе збаўчай ласцы Хрыста. Бо без Бога мы нічога не зможам. Дзякую, дарагія, за супольныя малітвы. Адразу пасля святой імшы мы памолімся малітвай праслаўлення. Можа, пане Юрій, вы пакіруеце туды. Малітвай праслаўлення гэтымі заклікамі. Ну, а пасля адбудзецца крыжовы шлях, падчас якога мы будзем таксама маліцца, разважаючы муку, цярпенне, смерць Езуса Хрыста, будзем маліцца аб тым, каб таксама за ўсіх тых лекараў, якія апякуюцца хворымі на каронавірус, а таксама за ўсіх тых, хто хварэе на гэтую хваробу, і таксама за тых, хто ўжо, ведаеце, ну, такая праўда, хто ўжо адышоў у вечнасць, бо ёсць і Есть такі актор знакаміты там віцебскі, да, то есть ёсць яшчэ некалькі чалавек больш, што тут вельмі небяспека, бо нават ёсць звесткі, што, ну, ёсць святары ўжо, якія монахі, які каталіцкія таксама, дарэчы, якія хварэюць таксама на, ведаеце, на пнеўманію, а як гэта там называюць по-рознаму. Дзякую, дарагія, за супольнай малітвы. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Схіліце вашы галовы на благаслаўленне. Божа, абаронца тых, хто на Цябе спадзяецца, благаславі свой народ, уратуй, абарані, падрыхтуй яго, каб вольны ад граху і ў бяспецы ад ворага ён заўжды трываў у Тваёй любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне Бога Усемагутнага, Айца і Сына, і Духа Святога, няхай зыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Памолімся малітвай праслаўлення. Хай будзе Бог праслаўлёны. Хай будзе Бог праслаўлёны. Хай славіцца імя Яго святое. Хай славіцца імя Яго святое. Хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова. Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса. Хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакраменце. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакраменце. Хай будзе праслаўлёны Дух Святы Суцешыцель. Хай будзе праслаўлёны Дух Святы Суцешыцель. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф і яе прачысты абраннік. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф і яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Па-рознаму можна прайсці крыжовым шляхам за церпячым Езусам. Адны баязліва ідуць збоку, хаваючыся ў натоўпе, каб незнарок не дакрануцца да крыжа, альбо каб ніхто не абвінаваціў у знаёмстве з асуджаным. Іншыя стаяць у розных месцах і заліваюцца слязьмі, гледзячы на Хрыстовую муку, а калі Езус пройдзе каля іх, яны вярнуцца да сваіх заняткаў. А я, чаго я хачу прайсці крыжовым шляхам? Ці я буду успрымаць тое, што адбудзецца? Ці прайду абыякава каля стаяння, каб мець пачуццё выкананага абавязку? Ці расчулюся пры укрыжаванні? Ці вазьму крыж маіх штодзённых абавязкаў і з гэтым крыжам буду ісці за Хрыстом аж на Галгофу, каб вучыцца ад Яго, як цярпець і як жыць? Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю Свет адкупіў Ты. Калі яго вызваліш, не будзеш сябрам Цэзара. Як часта ты чуеш голас альбо інтуітыўна адчуваеш чыюсьці перасцярогу. Калі гэтага не зробіш, не будзеш маім сябрам. Вось выбар: з аднаго боку Езус і яго запаведзі, а з другога голас людзей, ад якіх так часта залежыш. Ты думаеш, што нічога не здарыцца, калі зробіш гэта. Паслужлівыя рукі падаюць табе місу з вадою, і раптам. Дзе ўсе тыя добразычлівыя сябры? Ніхто не застаўся. Ніхто не хоча мяне ведаць. Застаўся только адзін. Скрываўлены Езус у цярновай кароне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне другое. Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Чаму мяне бязвіннага гэта напаткала? Чаму я павінен узяць на сябе памылкі іншых? Чаму я павінен ім дапамагаць, калі ўсе спасаваліся? Няхай цяпер яны гэта адчуваюць. Найцяжэй, калі трэба нявінна цярпець за чыісьці правіны. Часам хоць і не магу пазбавіцца крыжа, але з перавагай і гневам пазіраю на вінаватых. А ты, Езу, узяў крыж усіх нашых грахоў. Ты ішоў на Галгофу за збаўленым сэрцам, але тваё сэрца было таксама поўнае любві да кожнага чалавека. Ты прыняў дапамогу кірынейца, маліўся за выканаўцаў прысуду, абяцаў неба злачынцу. Вызвалі нас ад пыхі, каб мы ніколі не пагарджалі слабейшымі братамі. Вітай, Марія, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне трэцяе. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Чаму ў маім жыцці, нягледзячы на найлепшыя імкненні, столькі ўпадкаў і паражэнняў? Ці не лепш было б, калі б жыццё стала бясконцаю чарадою поспехаў? Аднак не, тады лёгка было б трапіць у палон пыхі, ап'янення ад уласнай моцы, магчымасцю стварыць у падсвядомасці фальшывы вобраз чалавечнасці. А я толькі чалавек, але адначасова і аж чалавек. Так аж чалавек, бо каб выправіць мяне памылкі, сам Сын Божы падаў на зямлю. Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне чацвёртае. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Гэта не яна несла крыж, гэта не на яе плечы падалі ўдары плётак жаўнераў. Але як моцна звязана яна з мукай Сына. Так моцна, што праз вякі вернікі паўтараюць: «І ты, якая цярпела разам». Хто любіць церпячага, адчувае той самы боль. Побач са мною нехта хварэе, хтосьці страціў самага блізкага, хтосьці проста не здаў экзамен. Я не здолею яму дапамагчы, не магу ўзяць на сябе яго праблемы. Наўмысна пазбягаю яго. Лепш рабіць выгляд, што нічога не здарылася, і заставацца ў тым бесклапотным свеце, у якім кліча нас рэклама, у свеце забаў, дзе не існуе слова «цярпенне». Але дастаткова было б толькі стаяць паблізу, паглядзець у вочы, падаць руку, усміхнуцца, каб чалавек ведаў, што ён не адзін. Гэта так мала, а можа значыць так шмат. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне пятае. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Толькі гэтага яму не хапала. Ён вяртаўся дадому пасля цяжкай працы, каб падрыхтавацца да свята. А тут яшчэ яму сказалі несці крыж нейкага асуджанага. Прымусілі яго. Адзіны чалавек, які ўзяў на сябе крыж Езуса, зрабіў гэта пад прымусам. Звярні ўвагу на тое, што робіш толькі па абавязку. Вучоба, хатняя праца. Бо сказалі мне, вось я і раблю. Цяпер табе так здаецца, але, можа, калі-небудзь, праз некалькі гадоў ты зразумееш усю каштоўнасць гэтых нудных дробязяў. Дзякуючы таму, што ты робіш дома, прыносіш палёгку тваім блізкім. Веды, якія ты здабудзеш сёння, калісьці дапамогуць некаму несці яго цяжкі крыж. Вітай, Марія, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне шостае. Вераніка выцірае твар Езусу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ты. Вырвацца з натоўпу. які насміхаецца з асуджаных, прызнаць таго, каго асудзілі на смерць? Ці здольны ты закрычаць: «Ён не вінаваты», калі ўсе крычаць: «Укрыжуй»? Стаць побач з тым, з каго насміхаюцца? Яна маленькая, сціплая жанчына, адважылася на такую выключную смеласць, смеласць уласнага меркавання, не зважаючы на тое, што пра яе падумаюць альбо скажуць. Яна атрымала за гэта незвычайную ўзнагароду: партрэт, альбо хутчэй аўтапартрэт Езуса, намаляваны яго потам і крывёю. Толькі так можна ўбачыць адзінае праўдзівае аблічча чалавека, бо праўда пра чалавека, пра сябе самога адкрываецца не тады, калі пазіруеш перад мастаком, але тады, калі малюеш яе уласным болем. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне сёмае. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ці варта было рабіць пастанову змяніць сябе, кленчыць пры канфесіяле, калі ізноў нічога не ўдалося? Ці варта было вучыцца, калі ізноў усё забылася? Ці варта было давяряць людзям, калі ізноў мяне падманулі? Ці варта было? Як добра, Пане Езу, што ніхто не спрабаваў ідэалізаваць твой крыжовы шлях, пераконваць, што ты нёс крыж, не адчуваючы яго цяжару. Найчасцей звяртаюся ў сваіх разважаннях да тых трох падзенняў Езуса. Ён ляжыць на зямлі, зневажаны, збіты, але які ж блізкі мне. Езу, ты столькі разоў падаеш і столькі разоў падымаешся, паказваючы мне недарэчнасць майго расчаравання і недаверу. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ці гэта так на самай справе, што Езус уцяшаў жанчын? Плачце па сабе. Бо калі з зялёным дрэвам так робіш, што стане з сухім? Не заўсёды жыццё і людзі гладзяць цябе па галаве. Часам табе даводзіцца перажываць боль, зневагу і нават ганьбаванне. Ты падсвядома шукаеш справядлівасці, абвінавачваеш іншых у зласлівасці. Можа, ты і маеш рацыю, але можа, праз гэта Езус прагне вырваць цябе з падманлівай, фальшывай пабожнасці, якая не здольная спазнаць праўду пра сябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне дзявятае. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вяршыня Галгофы ўжо блізка. Наша ўяўленне стварае жудасныя вобразы таго, што зараз адбудзецца: укрыжаванне, недахоп паветра, доўгая канана. Вялікая сіла ўяўлення і нас здольная зваліць з ног ужо. У канцы дарогі, можа, і ты перажываеш, хоць і ў меншай ступені, праблему. Можа, і табе здаецца, што тое, да чаго імкнешся, перарастае цябе, што ты не вытрымаеш, не дасягнеш. Езус таксама адчуваў страх, але вось ён ізноў устае, робіць адзін крок, яшчэ адзін. Даверся яму. Ён кажа табе тое самае, што гаварыў святому Паўлу: «Хопіць табе маёй ласкі, бо сіла ў слабасці удасканальваецца». Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне дзясятае. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Іншыя могуць паспрабаваць пазбавіць цябе годнасці, могуць звязаць табе рукі, зачыніць цябе ў вязніцы, але нават яны ведаюць, што гэта толькі знешнія праявы пакарання. Урэшце ніхто не можа пазбавіць цябе годнасці, калі ты сам яе не страціш, калі не адмовішся ад яе дзеля грошай, кар'еры, дрэнна зразумелага кахання. Калі не прадасі сябе, то застанешся асобаю. Перад табою стаіць змучаны, аголены Езус, аднак колькі ж у ім чалавечнай прыгожасці, той годнасці, якой так часта не хапае іншым, якой часта не хапае і нам. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне 11. Езус прыбіты да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Мы прывыкаем да мітусні, да празмернай актыўнай дзейнасці, але можа таксама здарыцца, што хвароба прыкуе нас да ложка альбо неабходнасць апекавацца. Іншы з блізкіх прымусіць многіх шмат ад чаго адмовіцца. Ці можа хтосьці цалкам перакрэсліць нашыя планы. Езу укрыжаваны, колькі хворых ты мог бы аздаравіць за той час, калі і не вісеў прыбіты да крыжа, і колькім сляпым вярнуў бы зрок. Страчыце час, доўгія гадзіны бессілля, але менавіта гэта бессілле дало нам вечнае жыццё. Дапамажы нам зразумець, што менавіта тады, калі ўжо нічога не можна было зрабіць, мы можам унесці найбольшы уклад і ў справу збаўлення. Вітай, Марія, поўная Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. О, калі б мне давялося некалькімі словамі падсумаваць усё мінулае жыццё, што я мог бы сказаць? Шкада, што не зрабіў таго, што зрабіў тое, што змарнаваў столькі часу. Ці знайшоўся б сярод нас хтосьці, хто мог бы паўтарыць за Езусам: «Споўнілася. Я выканаў усё, што павінен быў зрабіць. Выканаў сваю місію». Кожны вечар завяршае пэўную старонку майго жыцця. Кожны вечар ставіць перада мной пытанне, як ты жыў. Калі сёння ухілюся ад адказу, то гэты дзень будзе нібы прапушчаным урокам. Заўтра паўтару тыя самыя памылкі. Кожны вечар Пан Бог чакае, каб я сумленна мог сказаць: «Споўнілася». І тады кожная раніца будзе раніцай Уваскрасення. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стаянне 13. Езус зняты з крыжа і пакладзены на рукі Маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. А калі ўжо лекары бездапаможна апускаюць рукі, бачачы, што ўсе намаганні аказаліся безвыніковымі, каля ложка хворага непрыкметна з'яўляецца яна, Маці. Ці была б іна Маці, калі б не спадарожнічала дзіцяці ў гэтую самую важную, апошнюю хвіліну? Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер, каб нашае жыццё было прыгожым, лепшым, набліжаным да Бога, каб ты, наша найсвяцейшая Маці, некалі з радасцю стала побач з намі у хвіліну смерці нашай. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Пахаванні Хрыста. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце, бо праз крыжную муку сваю свет адкупіў Ты. І сёння так шмат жанчын плачуць, думаючы, што рушыцца іх ранейшы свет. І сёння Магдалена скардзіцца, што забралі Пана, а напалоханыя вучні зачыняюцца ў вячэрніку. Да сучасных жанчын і вучняў Езусу ўжо не трэба пасылаць анёлаў, бо Ён мае цябе, мяне, мае столькі людзей, якім сказаў: «Ідзіце і скажыце маім братам, скажыце, што я з мёртвых паўстаў, што я сапраўды жыву. Вось я з вамі ва ўсе дні». Праз некалькі хвілін я выйду з касцёла, вярнуся да маёй сям'і, акружэння. Што я ім прынясу, калі не перадам ім пасланне аб змёртвыхпаўстанні, то хто ж гэта зробіць? Я бачыў Пана, і гэта Ён мне сказаў. Вітай, Марія, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана, Езу Хрысце, змілуйся над намі. О Найсвяцейшая Тройца, Божа Ойча, які даў Марыі памар быць найбольш годнай сярод Тваіх дачок, Сыне Божы, які даў ёй ласку стаць Тваёй маці, Дух Святы, які ўчыніў яе Тваёй абранніцай. Мы верым у Цябе, пакланяемся Табе, давяраем Табе і любім Цябе. О Марыя, у небяспецы пандэміі каранавірусу, молячы Цябе аб заступніцтве, мы прысвячаем і даручаем самі сабе і нашу Айчыну Твайму Сэрцу Беззаганнаму. Будзь нам клапатлівай маці і нястомнай заступніцай у час вялікай небяспекі распаўсюджання ва ўсім свеце гэтай заразнай хваробы. Натхні нас, каб мы верна і ахвярна служылі Табе, Твайму Сыну, Ягонаму Касцёлу і нашым бліжнім. Ты, наша наймілейшая і чулая Маці, якая разумее ўсе цяжкасці і надзеі нашага жыцця, асабліва ў барацьбе паміж добром і злом. Пачуй нашыя пакорныя просьбы аб дапамозе ў гэтай жахлівай бядзе і сваёй матчынай любоўю атулі нас, занепакоеных сваім крамінальным і вечным лёсам. Просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва Маці Божай, нумар 66. Марыя, прыгожа.